Ну, што б я сказаў там пра якога-небудзь немца ці там пра паляка. Я б перш сказаў, на якой ён мове гаворыць, на якой ён тэрыторыі жыве, якія межы ягонай дзяржавы, якія законы, якая яго канстытуцыя, які лад жыцця, ну, зрэшты, як ён выглядае, што ён есць, які ён песні спявае. А чым ён да мяне падобны, а чым ён ад мяне адрозніваецца, а як ён пра мяне гаворыць, ці называе ён мяне там якой-небудзь мянушкай або з павагай. Ну, это калі сукупнасць людзей думаюць, што яны адной нацыі, ну, літаральна. Да, вось існуе 4 паказчыка, чаму чалавек належыць да нацыі. Да? Это мова, тэрыторыя і это комплекс культуры. Ёсць і нацыі без мовы, ёсць і нацыі без тэрыторыі, без мовы, там, швейцарцы, да, і без тэрыторыі, цыганы. Без дзяржавы, вы маеце на ўвазе? Ну, без тэрыторыі, у цыганаў няма тэрыторыі. Без тэрыторыі. Без дзяржавы нацыю багата. Можа быць нацыя без дзяржавы. Курды, каталонцы, баскі, брытанцы, бретонцы, да. Але вось гэты комплекс культуры, ён значыць набагата больш, бо чалавек можа ўжо страціць мову, нацыя можа страціць мову, але пры гэтым беларус, ён усё роўна адрозніваецца што ад рускага, што ад украінца, ад рускамоўнага украінца і ад рускамоўнага рускага, рускамоўны беларус адрозніваецца сваім комплексам культуры. Давайте цытату класную, я просто про ідэнтычнасць. З нейкага этнолага, ўжо, канешне, не памятаю, але вось это, ну, шыкоўна пра нацыянальную ідэнтычнасць, пра дзяржаву, што у кожнага мужчыны, кожнаму мужчыне патрэбна жанчына. Пажадана свая. Так і кожнай нацыі, нацыя не можа існаваць без дзяржавы. Пажадана сваёй. Таму што ніводная нацыя без сваёй нацыянальнай дзяржавы не можа паўнавартасна развівацца. Ведаеце што? Ну, чыста гістарычна мы маем нейкія тэорыі паходжання славян. Адкуль яны прыйшлі, там ці з Дунаю, ці яшчэ днекуль, як яны каланізавалі балтаў там. Мы гэта збольшага ведаем. Ведаем гісторыю Полацкага, Туровскага княства, Вялікае княства Літоўскага, Рускага і Жамойцкага. Мы ведаем, ну, я не ведаю, там, і Люблінскую унію, і Травінскую канстытуцыю часоў Касцюшкі, але забываем пра тыя шлюбаванні, як кажам, Травінская канстытуцыя травень, а ў жніўні былі прынятыя дадаткі да гэтай канстытуцыі. Вот гэта у нас мала хто ведае. Яны трошкі фармальныя, але мы павінны суадносіць сённяшняй сітуацыяй. Дапусцім, паланізацыя шмат у чым міфалагізавана. Хто быў Алесь Адамовіч? Ён больш пісаў і, відаць, кантактаваў з людзьмі на рускай мове, але ён наш. Таму нейкія, так сказаць, паланізаваныя людзі, тыя самыя філаматы і філарэты, яны нашы яшчэ таму, што, ну, можа, я зноў іду нейкі ў бок, але недалёка ад, я не ведаю, вёскі Карчова ёсць камень філарэтаў, каля якога спяваліся і народныя беларускія песні. І там стаялі людзі, там і Тамаш Зан, і Міцкевіча яшчэ нехта, і там і прамяністыя масоны, але яны ўжо стваралі тое, на што мы абапіраемся. Гэта я кажу, як можна ў падручніку гісторыі, пішучы радкі пра феноблатаў філарэтаў, у галаве мець яшчэ, што яны ўжо тварылі нам нашу гісторыю. Яны пісалі пра нашы песні, курганы, легенды, міфы на нашай тэрыторыі, але ў галавах у іх, магчыма, была свой патрыятызм там. Чыста гістарычна. Куды мы ідзём? Ну, от якраз, куды мы ідзём, куды нам ісці? Ну, я б тут узгадаў, што калі на дварэ нешта здараецца, можа небяспечнае, можа складанае, нейкі крызісны стан, тады нацыя пачынае праводзіць свой штодзённы плебісцыт і пытацца. От цяпер мы вырашаем, па якіх коштах купляць, каб самазабеспячэнне, гэта ёсць таксама нацыянальная ідэнтычнасць. Мова, гісторыя, замене самаідэнтычнасць. Ну, трэба глядзець.
абапірацца на ўласныя сілы ці шукаць нейкіх саюзнікаў, хаўрушнікаў, суседзях, блізкіх, далёкіх. І цяпер мы яшчэ як бы падзеленая нацыя. Я так бы сказаў. Нема адзінства. І калі мы спрачаемся, казаць нам гарбата ці там чай, гэта ёсць адлюстраванне нашай раздвоенасці. Раздвоенасць у мове. Я ўвогуле не дуже люблю слова «мы». Мы – гэта хто? Мы беларусы, мы ўсе розныя, мы па-рознаму на адны і тыя ж пытанні адказваем. Я разумею, што калі ўжо браць нацыю як гэты канструктар, разумееце, лічу, што ў прынцыпе проста жыццё ўзнікла тут на зямлі выпадкова. І хто мы адкуль прыйшлі, куды мы ідзём, А што гістарычная навука на гэта гаворыць? Гістарычная памяць? Можа, ўжо адказала што-небудзь? Прапанавала нам пэўныя версіі? яна прапаноўвае заўсёды багата версію, але я не задаволены ніводнай з гэтых версій. Не задаволена. Конечно, як вы ўжо паспелі заўважыць, я такі дуже індывідуал пры этом. Я палемізаваў з адным гісторыкам-філосафам наконт таго, што нельга выкідаць эпоху, там, я не ведаю, Скарыны, там, Саламона Рысінскага, я не ведаю, вот тых сярэднявечных людзей, якія фактычна на нашай тэрыторыі тварылі, але тады яшчэ панятку нацыі не было. Была агульная сярэднявечная Еўропа. Невядома, чый там Капернік, немцаў ён ці ён палякаў. Гэта нельга выкідаць, гэта было. Мы нікуды не выкінем Скарыну. Але, калі говорыць пра мадэрную нацыю, я пачаў, канешне, відаць, з БНР. Вот Першая сусветная вайна закончылася, пачаўся падзел нашага, так сказаць, арэалу, нашых тэрэнаў. Ну і вось тады з'явіліся людзі, якія сказалі, што хлопцы, вось так трэба ўсё. Все ведаюць там браты Луцкевічы, але ж да гэтага былі два браты Івановскія, якія майстравалі заглянем сонца ў наша ваконца, якія выхоўвалі Купалу. Гэта, я не ведаю, Вацлаў Івановскі, які дажыў толькі да 40, по-моему, 4-го года, ён напісаў першы беларускі буквар. Разумееце, это шмат каго было. Без тых усіх папярэдніх быў Вацлаў Ластоўскі, які невядома дзе ляжыць. І нам бы варта стварыць нейкі сучасны пантэон з пустымі магіламі, паставіць пытальнікі і зрабіць пантэон нашых вот тых пачынальнікаў беларусаў з пустымі магіламі. Ну, такі лёс. Адкажу адразу. Ага, клас. Прападзе. Я лічу, што і тут дуже індывідуальна. Тут, дарэчы, тут роля асобы. Дудка беларуская. Потому што Францішак Багушевіч, які абараняў простых беларусаў, быў адвакатам, да? Ён стаў адвакатам усёй нацыі і прамовіў, а потым все это пачулі. І ось, Францішак Багушевіч. Дудка беларуская. Такім чынам, і на другое пытанне, калі б я хацела сказаць, хто так, для вас нас зрабіў беларус, так, это як бы Францішак Багушевіч, а што за падзея? Ну, ён жа не зрабіў. Не, ён не зрабіў. Мы зрабіліся самі па сабе, а ён проста патлумачыў нам, што гэта мы. Таму што да яго мы асабліва так і не ведалі. Це нацыі ёсць ва ўсіх. У літоўцаў ёсць, у амерыканцаў ёсць, яны так і называюцца, по-моему, там айцы канстытуцыі. Я быў у Штатах, у Монпелье, там, дзе жыў Джеферсон, там. Яны гэтай легенды. Яны памятаюць эту канстытуцыю там на памяць, спяваюць гімн, руку да сэрца прыціскаюць, разумееце? Вот нам это трэба стварыць. Як ёсць міф пра першых хрысціян, так у кожнай нацыі ёсць міф пра сваіх. Это Сувой. Цяжка сказаць, чого там больш праўды ці не. Это Сувой раскручваецца, і мы нешта знаходзім, разумеем, на нешта заплюшчваем вочы. Ну так, як быў у нас чалавек, жонка, брат, памёр. Запамінаецца добрае, благое забываецца. Так і ў гісторыі. Ну я ўжо зноў, мой узрост, дае сябе адчуць.
Ну, па-перше, самы галоўны бацька это ўсё ж таки Францішак Багушевіч. А я буду зараз так не дуже модна казаць, нават Каліноўскую туды не буду ўпісваць. Хочется? Ну, просто 9 з 10 выпісалі б. Багушевіч, Купала. Вось не літарат палітыкі, гэта ўжо тыя людзі, якія вось нацыя нарадзілася, яны ўжо просто адстойваюць. Это як у кожнага рыцаря павінна быць свая прекрасная дама. І вось беларуская нацыя гэта прекрасная дама, а потым палітыка, беларуская дзяржава гэта той рыцар, які павінен яе абараняць. Я узгадываю сваю маці, і калі я там узгадываю пра сваю кніжку, я напишу вот праз паўгода, спадзяюся, кніжку, і якая будзе прысвечана мове і ляудацыям мовы. Нашы жанчыны яе захоўвалі, дагэтуль захоўваюць. Мужчыны служаць у войску, ідуць на адходніцтва, зарабляюць недзе грошы, яны хутка пераходзяць на мову расійскую, польскую. Ну, это першы адказ. Калі браць нейкія фігуры, ну, традыцыйна называюць, не ведаю, Ефрасіню Полацкую. Я ведаю пра яе толькі нейкія агульныя рэчы. Ну, у дзяжурнай такой абойме называюць тую самую Анастасію Слуцкую. Ну, нехта называе Палуту Бадунову, нехта называе, ну, я б мог назваць, пэўна, нейкіх там пісьменніц, якія мне страшэнна падабаюцца. Я баюся, што зноў мая гэта маскулінізацыя маёй душы, яна не дазваляе мне відавочна. Я ў жанчынах шукаю натхнення. Я люблю чытаць жаночыя вершы. Маргарет Тэтчер у нас сваёй не было. Ну, я б, допустим, назваць з нашага ўраду некалі, я б, допустим, згадаў бы Ніну Мазай. Яна у нас узначальвала камісію па напісанню закона аб мовах. Ад Савета Міністраў яна была намесніцай прэм'ера. І я па даручэнні Фонда культуры прынёс тэкст, гатовы закону. Я быў афіцыйным членам камісіі. Тэкст напісалі Зінон Пазняк, Вінцук Вячорка, Яўген Кулік, я. І Ніна Мазай, яна была вельмі такой для свайго часу цікавай жанчынай. Яна ведала беларускую гісторыю, мову. Яна не дзяліла людзей на красных і белых. Я ўзгадваю паўстанне пад кіраўніцтвам Каліноўскага. Гэта яшчэ адна вечная праблема нашай ідэнтычнасці. Паколькі наша ўлада не заўсёды была нацыянальнай, у нашай нацыянальнай эліты заўсёды былі спрэчкі, як супрацоўнічаць, ці быць як анёл чысценькім, ці можна неяк замазацца супрацоўніцам з уладай. Ніна Мазай, яна, як вот Геннадзь Бураўкін. Вот это яшчэ чалавек, правда, вы пыталіся пра жанчын. Ён вот нешта такое рабіў, ён быў пры ўладзе як бы. Але ён столькі зрабіў для беларушчыны, што цяжка это ўсё перацаніць. На жаль, я вам мала назваў жаночых імёнаў. А можа б зноў... Не, ну, можа б вы назвалі слухачам каго, хто вам, як жанчыне, магчыма, я... Калі было імя Беларусі абіралі, то я, калі б не Багушевіча, мог бы напісаць якраз такі жанчыну. Але яна на маці не атрымліваецца. Маці, яна ўжо нарадзілася пасля таго, як нацыя беларуская нарадзілася. Ларыса Генюш, конечно. Ларыса Генюш для мяне это чалавечышча, то бо я ставлю... Прычым вершы не дуже я люблю. Але вось калі чытаеш яну споведь, ты вось это жанчына. Я чалавек савецкага перыяду па часе. 80 гадоў, значыць, пры савецкай уладзе я пражыў колькі, мусіць, гадоў 60, так, сфармаваўся як асоба. Сёння я беларускамоўны. Беларускамоўны я быў ад нараджэння да гадоў 13. Тады гады 3 пахадзіў у вясковую беларускамоўную школу. На гэтым мая беларускамоўная адукацыя закончылася. Я выхоўваўся 7 гадоў у мінскай сувораўскай вучэльні, там усё было па-расійску. Вось гэта моя моўная, так казаць, характарыстыка. Што да маёй характарыстыкі як асобы з улікам ідэнтычнасці,
я не отделяю идентичность особы от идентичности национальной, ну, это может поздней, то я беларусам стал, магчыма, гадам 30. Тут нейкая есть поўная метафарычнасць. Моя вёска называлася Будзькаўшчына. І гадам 30 я зразумеў, я перарос сваю Будзькаўшчыну і, паглядзеўшы на ўсе абшары, я не ведаю, да Панарскіх гор, там, да Невеля, да Смаленска і, можа, яшчэ трошкі на поўдзень, я зразумеў, што гэта моя бацькаўшчына. Ну, это я амаль назваў этнічныя межы карты, якую склаў Карскі ў свой час, так? Ну, в сэнсе, я ж не могу быць тыповым беларусам, бо я ж з маленькага горада. Тыповы беларус нарадзіўся ў Менску зараз ужо. Тыповы беларус не такі, як я. Я тыповы беларус, я такі... Я мог бы быць тыповым беларусам вось там 40-гадовай даўніны. Ну, у мяне вось комплекс культуры такі супербеларускі, толькі што вось гэтыя ўсе мае ліберальныя чытанні мае, да, што я ўжо такі занадта ліберальны стаў. Тыповы беларус не можа быць лібералам. Думаете? Тыповы беларус толькі сацыял-дэмакратам можа быць, і ўсё. А правый беларус? Які вось нацыяналіст? Нацыяналіст? Не, ну чекайте, першие белорусские националисты все были левыми. Антон Муцкевич и Вацлав Ластовский были социал-демократами. Той беларус, які зараз правы, вось... Не, па-першае, правы беларусы занадта веруючыя, а беларусы не дуже веруючыя людзі. Называется, што я іх і дуже люблю. Портрет тыповага беларуса, он все ж таки атеист. Ён такі... Ён атэіст, які ходзіў у цэркву на Вялікдзень і соблюдае асноўныя святы, але пры гэтым сур'ёзна да этого не ставіцца. Ага. Я то беларусах дуже люблю, да рэчы. Ну, я сам такі. Я вось не веруючы чалавек, але пры гэтым для мяне там, што Вялікдзень, што каляды, это святая справа. Ну, сімвал адраджэння у нас ёсць два выдатныя сімвалы. У нас ёсць пагоня, яна у візуальным радзе, яна ў паэтычным радзе, яна ў музычным шэрагу. Ну, я не ведаю, што яшчэ, яна ўжо ў сэрцах. Бел-чырвоны белы сцяг. Я... Кроў на сумётах, ёсць зборнік, першая кніжка Сокала Воюша, ёсць ягоныя вершы. Я вам скажу, наперад шчыльнымі радамі, і тое, што павінна было быць гімнам. І калі я бачыў шэсце ад цырка да палаца прафсаюзаў, і калі была сонца, вясна і луналі гэтыя сцягі, нічога прыгажэйшага няма. Вось гэта сімвалы. Ёсць у нас і сімвалы, і герб нашага горада, хрысціянскі сімвал, і Ефрасіння Полацкая наш сімвал, і Бусел наш сімвал. Ну, зрэшты, часам сімвалы супадаюць у народаў. Мы чамусьці думаем, што дранікі – это наша спецыфіка. Дранікі выдатныя ў немцаў. Дранікі самыя выкштаўцоўныя ў італьянцаў, калі б вы ведалі. Ого-го! Там такія дранікі пякуць. У чым іх складаюць, ну, гэта асобная гутарка. У нас ёсць Алесь Белы, ён вам раскажа пра... Ну, карацей, народы шмат у чым падобныя. Ведаеце, я магу адказаць на гэта пытанне. І прычым, думаю, што там вот я прав. Так, я не заўсёды думаю, што прав. Тут я маю упэўнены. Арнамент? Орнамент? Ну, конечно ж, не пагоня. Ну, арнамент, зразумела. Арнамент любіць і ты, і ўсе.